І ютуб-гледачы. Сёння не паверыце, мы гасцім у радыё Марыя секретара, асабістага секретара Маці Божай Беларусі айца Станіслава Станеўскага, які нам распавядзе пра пілігрынацыю абразоў, якія цяпер вось вандруюць па ўсёй Беларусі. Христос нарадзіўся. Славім яго. Шчыра вас вітаем. Дзякую шчыра, дарагія сёстры і браты ў Езусе Хрысце. Віншую вас усіх у першую чаргу са святам Божага нараджэння. Няхай Езус Хрыстус, які прыйшоў у свет, адорыць вас усіх сваім супакоем. Вось мы хочам сёння паразмаўляць з вамі пра вось гэтую пільгрымку, якая адбылася летам межамі нашай краіны. Ксёндз канонік Владыслав Завальнюк, пробашч Чырвонага касцёла у Менску, зарганізаваў пілігрымку, пакутніцкую, малітоўную пілігрымку межамі нашай краіны з копіямі чудадзейных іконаў Маці Божай усіх санктуарыумаў нашай краіны. А чаму? І адкуль прыйшла такая ідэя? Вы ўжо зразумелі, што ініцыятарам стаў ксёндз Владзіслаў Завальнюк, але чаму яму прыйшла такая ідэя ў галаву? Вось менавіта гэты час пандэміі, які сустрэў нас, некалі вось Марыя, мы хадзілі у пешыя пільгрымкі, ездзілі да Маці Божай, каб вось прыходзіць да яе са сваімі клопатамі, праблемамі, каб вось прыйсці і падзякаваць нават нашай найлепшай матулі. І вось настаў гэты час, калі Марыя, як вось да святой Эльжбеты, прыходзіць цяпер яна да нас. Вось у гэтых копіях чудадзейных іконаў з нашай краіны. І вось мы ехалі ў гэтай пільгрымцы з такою мэтаю, каб Марыя захавала нашу краіну, выпрасіла для нашага народа вельмі патрэбную ласку, вось каб гэтая пандэмія спынілася. І наступны момант гэта вось каб у нашай краіне настаў вось сапраўдны супакой, каб у нашай краіне брат любіў брата, шанаваў брата. І наступны момант гэта вось справа адбудовы нашай нацыянальнай святыні у Буцлаве, каб Марыя, Маці Божая Буцлаўская, ў хуткім часе магла вярнуцца на свой трон у Буцлаве і вось валадарыць нашым беларускім народам. Вось гэтыя мэты былі прызначана вось гэта пільгрымка з гэтымі іконамі межамі нашай краіны. Мы праехалі вось болей за 3000 кілометраў, 3125 дакладна кілометраў. І вось мы праехалі вось гэтыя гарады нашай краіны, дзе сустракалі вось Маці Божую людзі. Калі вось мы ехалі, вельмі часта людзі, калі бачылі вось гэтыя іконы, станавіліся на калені, жагналіся, маліліся. Ніколі вось не забуду, не памятаю уже мясціна, якая гэта была, але вось малады тата з 2 хлопчыкамі, можа, гадоў 9-10 гэтым хлопчыкам, вось яны сталі на калені, перажагналіся. Сапраўды, вось гэты прыём Маці Божай вельмі прыгожы. І вось пасля гэтай пільгрымкі нарадзіўся такі помысл, каб Марыя надалей пільгрымавала па нашай радзіме і адведвала вось нас,
калі мы не можам прыйсці да Марыі, то вось яна цяпер прыходзіць да нас. І ад лета вось Марыя у копіях чудадзейных іконаў з нашай краіны вандруе па нашай краіне. Вось распачалося ўсё ў Гродна, у катэдры гродзенскай, потым Гродна Дзевятоўка, рэдэмптарысты, потым Баранавічы, потым Браслаў, Валожын, Беразінская, Баруны, Гальшаны, Навагрудак, парафія святога Міхала, Карэлічаў, Селюб, Навагрудак, вось другая парафія, Касцяневічы. І на сённяшні дзень копіі чудадзейных іконаў знаходзяцца у Маладзечна, у парафіі святога Юзафа, і будуць там аж да 9 студзеня ўжо наступнага году, а потым павандруюць у другую парафію, у Маладзечна. І з Маладзечна іконы паедуць у Бярозаўку, потым Астравец, Маргонь, Крэва, Іўе, Воранава і чэрвень. І гэта ўжо будзе травень месяц. Вось гэтая пільгрымка, вось калі прыязджае Марыя у гэтых копіях чудадзейных іконаў. Бо вось у нас вельмі развіта вось гэта марыйная напажнасць у нашым народзе. Бо бачыце, большасць гэтых чудадзейных іконаў яны пачатак 17 стагоддзя. І вось нашыя дзяды, прадзеды прыходзілі да Марыі, каб ёй пакланіцца. Вось бачыце, і сёння мы прыходзім да Марыі, каб вось прасіць у яе, каб яна дапамагала нам, выпрошвала для нас патрэбныя ласкі. Прыходзім падзяліцца з Марыяй нашымі клопатамі, праблемамі. Так як вось памятаеце вось гэтую падзею ў Кані Галілейскай, калі вось Марыя сама заўважыла вось гэтую патрэбу гэтых наважэнцаў. Яе ніхто не прасіў, да яе ніхто не звяртаўся, але яна, як любячая матуля, яна ўбачыла вось гэтую патрэбу гэтых людзей. Таксама і сёння Марыя, яна бачыць патрэбу кожнага з нас. І вось мы, калі прыходзім да Марыі, калі становімся на калені, просім яе, каб яна, так як у Кані Галілейскай, выпрасіла для нас патрэбныя ласкі ў Езуса Хрыста. Бо найкаротшы шлях да Езуса гэта праз Марыю. І вось гэтыя чудадзейныя іконы 13 на сённяшні дзень Маці Божай Буцлаўскай, Маці Божай Тракельскай, Маці Божай Браслаўскай, Маці Божай Шкаплернай у Гудагай санктуарыум, Маці Божай Лагішынскай, каралевы Палесся, Маці Божай Кангрэгацкай альбо студэнцкай у Гродна, таксама Маці Божай Берасцейскай, Маці Божай Жыровіцкай, вось якая ікона знаходзіцца у праваслаўным манастыры, таксама у Слоніме, у парафіі святога Андрэя, таксама знаходзіцца копія гэтай чудадзейнай іконы. Маці Божая Барунская, вось таксама Маці Божая Бялыніцкая, Маці Божая Менская з нашай Менскай катэдры, Маці Божая Юровіцкая, Маці Божая Гомельская. І вось гэтыя чудадзейныя іконы вандруюць па нашай краіне ад парафіі да парафіі. Марыя да нас прыходзіць, каб паслухаць нас. І мы цяпер вось у парафіі у Маладзечна вельмі прыгожа нас віталі.
віталі Маці Божую ў першую чаргу, а мы, як вось сакратар асабісты і кіроўца Маці Божай, недастойныя слугі Марыі, вось так скажам. Шановныя слухачы нашы, мы пачулі ўжо вельмі шмат назваў, у якіх, напэўна, ёсць нашы слухачы, якія ўжо былі пілігрымацыі, тыя, якія яшчэ чакаюць, то, калі ласка, не саромейцеся, званіце нам, бо мы цяпер у прамым эфіру, і можна таксама задаць пытанне альбо падзяліцца якім-небудзь сведчаннем. Айцец, а чаму менавіта гэтыя абразы былі выбраныя? Бо іх шмат больш, правда, каранаваных, а выбраныя былі гэтыя. Чаму? Яны вось найболей вядомыя у нашай краіне. Вось у гэтых санктуарыях адбываецца культ Маці Божай, і шматлікія пільгрымкі прыходзілі, бо цяпер ужо ў гэты час пандэміі не вельмі, але вось адбываліся пільгрымкі, людзі пільгрымавалі пехатою, ішлі, таксама ездзілі аўтобусныя пільгрымкі і так далей, і так далей. І вось таму яны і былі выбраныя, бо вельмі шмат людзей ведае вось гэтыя іконы, вось гэтыя вобразы Маці Божай. Вось, напрыклад, Маці Божая Барунская, амаль 1600 цудаў спісаных. Вось, бачыце, за гэтыя стагоддзя 1600 людзей атрымалі вось праз Марыю гэтую ласку аздараўлення. І калі б мы паглядзелі на кожную ікону, то вось мы бы убачылі вось гэтую шматлікую любоў Бога, якая сплывае на нас праз Марыю. Айцец, як адбываецца гэтай пілігрымацыя? Хто актыўны? Ці гэта пробаш вам тэлефануе, кажуць, вельмі там марым, каб Маці Божая да нас заехала, ці гэта вы ўжо мэтанакіравана тэлефануеце якім-небудзь парафіям? Вельмі часта вось адбываецца так, што пробаш звоніць, просіць, каб вось гэтыя чудадзейныя іконы прыехалі да яго ў парафію. А вельмі часта мы стараемся таксама, каб вось уладкаваць вось гэтую пілігрымку, каб вось Марыя магла чым болей вось парафій наведаць. Ось за гэты час, правда, з 11 чэрвеня, так, чэрвень неправільна, пілігрымуеце абразы, ці ўжо выпрацалася якаясьці традыцыя іх прывітання, ці кожная парафія гэта заўсёды розныя спосабы, такой рознай традыцыі, розная культура? Кожная парафія прымае матулю на свой спосаб. І у кожнай парафіі вось адбываецца менавіта так, што вітаюць гэтыя чудадзейныя копіі чудадзейных іконаў. Людзі потым урачыста ўносяць у касцёл, і адбываецца святая імша, падчас якой вось складаем ахвяру ў інтэнцыі гэтай парафіі, у інтэнцыі ўсіх парафіянаў і таксама пробашча. І потым пасля святой імшы адбываецца такі апель марыйны, вось молімся дзесяткаю ружанца у інтэнцыі таксама вось гэтай супольнасці парафіяльнай, асабліва вось дакранаючы ўсіх хворых, церпячых, якія не могуць прыйсці ў касцёл. І потым вось кароткая гамілія і благаслаўленне. І потым вось людзі прыходзяць, вось менавіта цікава, людзі прыходзяць, вось становяцца на калені перад гэтым копіяй чудадзейнай іконы і моляцца. Вельмі часта у людзей вось відаць слёзы на вачах, бо вось так як да Эльжбеты прыйшла Марыя да іх. Раней кажуць, мы хадзілі да цябе, матуля, а цяпер ты да нас вось прыйшла, каб слухаць нас, каб вось
устаўляцца за намі у Езуса Хрыста. Бо калі мы глядзім на гэтых 13 абразоў, там адчуваецца адна рука мастака, так? Вось хто быў стваральнікам гэтых абразоў? Вось гэты ўсе іконы пісала спадарыня Ядвіга Сянько, жыхарка Маладзечна. Вось і яна вось гэтыя ўсе копіі пісала вельмі ўдзячныя спадарыне Ядвізе за вось гэтую яе працу, якую яна выканала. Шчырая вось цяпер хачу выказаць: заплаці вам Бог, спадарыня Ядвіга, няхай вось Марыя мае вас у сваёй апецы. Ці было калісьці такое вось падчас гэтых пілігрымак, ці вы дасведчылі які-небудзь цуд вось такі, што штосьці такое неверагоднае адбылося? Ці ёсць ён дзесьці зафіксаваны? Пакуль што не, і тут звяртаюся да вас, дарагія слухачы, з просьбаю, калі нехта з вас вось адчуў асаблівую ласку, вось выпрасіў у Бога праз Марыю вось у гэтых копіях чудадзейных іконаў, то звяртайцеся або у радыё Марыя, альбо вось непасрэдна да мяне, альбо да ксяндза Уладзіслава Завальнюка, да ксяндза каноніка Уладзіслава Завальнюка. Пакуль што толькі вось гэта ўзрушэнне, вось гэта такое парушэнне ў парафіі, калі вось прыязджаюць гэтыя копіі чудадзейных іконаў. Ну, сапраўды, вось людзі ідуць, каталікі ідуць праваслаўныя, каб вось паглядзець, бо вельмі многія і не ведаюць, што ёсць такая чудадзейная ікона ў нашай краіне, што вось у гэтай чудадзейнай іконе людзі праз вякі аддаюць пачэсць і пашану вось Богу праз Марыі і атрымліваюць вось гэтыя Божыя ласкі. Айцец, вось асабіста для вас, які з гэтых 13 абразоў самы такі вось блізкі сэрцу, вось больш за ўсё цягне да яго? Блізкі сэрцу, ну, у першую чаргу я паходжу з Гродна. І вось яшчэ як малы падлетак, нават калі яшчэ быў Гродзенская катедра яшчэ была зачыненая, толькі у вялікія свята, на Вялікдзень Божае нараджэння можна было там адпраўляць, то прыязджаў ксёндз. Вось. І гэта Маці Божая кангрэгацкая, ну, яна, ну, самая блізкая, бо ну, вядома, я выхаваўся вось пад апекаю Маці Божай кангрэгацкай, таксама Маці Божая Тракельская, вось, ну і наша каралева Маці Божая Буцлаўская. Вось я цяпер працую у парафіі святога Лукі і Марціна Турскага на Курасоўшчыне. І вось у нас там цяпер яшчэ ёсць ікона Маці Божай Бялыніцкай. Вось. Таму таксама яна вельмі блізкая мне, бо ў нашай парафіі ёсць ікона Маці Божай Буцлаўскай, вядома, гэта ікона павінна быць у кожным доме. У кожнай сям'і павінна быць вось гэта ікона нашай матулі, якая з'яўляецца нашай валадаркай, каралевай. І думаю, у кожным касцеле таксама павінна быць ікона гэтай Маці Божай Буцлаўскай. Вось, і таксама ікона Маці Божай Бялыніцкай у нашай парафіі ёсць. Вось гэтыя іконы, ну, вельмі блізкія мне. Яшчэ такое пытанне. Вось было шмат парафій, вось вы ўжо пачатку пералічылі. Мы спачатку з Айцом спрабавалі іх палічыць, не далічыліся. Вырашылі, што кожны ведае, дзе вы. Але гэта так. Іх вельмі шмат. Вельмі шмат.
І вось, ну, кажу, да травеня месяца вось Марыя будзе В камандзіровках, так. можна так сказаць, у камандзіроўках будзе пільграмаваць вось па парафіях нашай краіны. Якая з усіх гэтых пілігрынацый, не з усіх, а з гэтай пілігрынацыі, з гэтых падарожжаў больш за ўсё запомнілася для вас асабіста? Ці было якаясь вось такая якась надзвычайная сустрэча? Ведаеце, кожная вось пілігрынацыя надзвычайная. Прыходзяць вось гэтыя людзі, прыходзяць старэйшыя людзі, вось гэтыя слёзы на вачах, гэта вялікая радасць з таго, што вось Марыя ў гэтых чудадзейных іконах адведала іх. І ў кожнай парафіі на свой спосаб людзі прыходзяць вось, бо любяць Марыю, кожны на свой спосаб. І, ну, не ведаю, у кожнай парафіі вось свая некая атмасфера, вось у кожнай парафіі вось гэтыя людзі па-свойму вось аддаюць гэтую чэсць і пашану Марыі. Цяжка мне было бы сказаць, што вось гэта парафія. Вядома, у адной парафіі там як гарадскія парафіі, но і моладзі вельмі шмат прыходзіць, і дарослыя. Прыедзеш у вясковую парафію, дзе вось, ну, бабулькі прыходзяць, але яны таксама вось прыходзяць, і вось гэты позірк гэтага чалавека на гэтыя іконы. Марыя, вось усе санктуарыумы ў адном месцы. Вось, і так як адна жанчына кажа, вось я была ў Тракелях, я была ў Буцлаве, я была ў Гудагай, вось, а цяпер я была ва ўсіх санктуарыях. Вось як прыгожа, я у адзін час наведала ўсе санктуарыі нашай краіны. І вось захвочваю таксама, каб вось прыходзіць да Марыі, бо так як мы ўжо сабе сказалі, што найкарацейшая дарога да Бога гэта праз Марыю. Успомнім Кану Галілейскую, як вось яна заўважыла гэту патрэбу, прыйшла да Езуса і кажа: ну, не маюць віна, трэба ім памагчы, яны ў бядзе. І Езус працягвае вось гэтую дапаможную далонь. Так будзе з кожным з нас, калі мы прыйдзем да Марыі, папросім яе. Езус на просьбу Марыі працягне да нас гэтую дапаможную далонь заўсёды. І вось Марыя яшчэ для нас матуля, якая клапоціцца, якая вось хоча для нас, для сваіх дзетак найлепшае даць. І яна дае нам найлепшае. Яна дае нам Езуса Хрыста. Самы вялікі скарб. І вось яна кажа: зрабіце ўсё, што скажа вам мой сын. І вось калі мы паслухаем Марыю, то гэты скарб атрымаем. Отец ведае, што ёсць такая магчымасць як бы на памяць на цэлы год атрымаць такую вось памятку, так, пра гэту пілігрынацыю, так, што ёсць цэлы каляндар распрацаваны. Ёсць таксама вось ксёндз Уладыслаў распрацаваў вось такі прыгожы каляндар на 2022 год, які распачнецца ўжо неўзабаве. І вось тут на кожны месяц санктуарыум, ікона Маці Божай, а з тыльнай стараны вось санктуарыум, ікона, і апісана пра вось гэтую ікону, гэтую парафію са ўсімі святамі, якія там
імшы святыя, калі адбываецца, ўсё можна тут даведацца. Нумары тэлефонаў, калі вось хто будзе хацець прыехаць потым, як гэта пандэмія скончыцца, я думаю, што яна скончыцца. Вось можна будзе прыехаць у санктуарыум ужо да маці на Баці Божай і наведаць яе. А пакуль што Марыя нас наведвае. Вось такія календары. І таксама ёсць такая брашурка, вось, где таксама описаны ўсе іконы, вось іконы, чудадзейныя іконы Маці Божай. Цяпер вось заахвочваю да таго, каб калі хто можа, то вось калі хто слухае нас з маладзечна, то у маладзечна чудадзейныя іконы Маці Божай будуць у парафіі святога Юзафа да 9 студзеня 2022 года. На цэлы год, Эма. Вось. І потым вось у працэсіі будуць перанесены ў другую парафію маладзечанскую, і там будуць таксама вось 2 нядзелі, а адтуль павандруюць у Бярозаўку, гэта Лідскі раён, Хронінская вобласць. Вось. Айцец, а гэтыя календары можна так, яны ў вольным доступе, іх можна дзесьці купіць, набыць, ці яны заўсёды ездзяць разам з іконамі? Яны ездзяць разам з іконамі, але можна вось у чырвоным касцеле іх набыць, яны пакуль што там ёсць яшчэ. І таксама вось гэтыя брашуры, дзе вось ёсць таксама малітва да кожнай Маці Божай. Вось пра заступніцтва кожнай іконы можна будзе памаліцца. І можна будзе таксама даведацца пра вось гэтую пільгрымку і таксама пра гэтую пэрэгрынацыю вось гэтых копій чудадзейных іконаў нашай краіны. У меня такое ўражанне, што вы так атрымліваеце нават задавальненне ад усіх гэтых паездак, так же такой адреналін, такой, правда, заряд такой пазітыўнай энергіі пасля гэтых вандроўак. Ці гэта так? Менавіта так. Гэта так, бо Марыя узнагароджвае нас ёсць некалькі чалавек. Вось я заўсёды стараюся ехаць, і таксама ксёндз Еўген Эйсман часам з намі ездзіць. Вось таксама з намі ездзяць вось Сяргей, кіроўца буса, спадар Дмітрый, вось, і як я называю, асабісты фатограф Маці Божай, спадар Віктар Ведзень. Вось мы ездзім, і кожная пільгрымка, вядома, цяжка з адной стараны, бо яшчэ ёсць і ў мяне парафія, вось яшчэ і памагаю ў чырвоным касцеле. І вось гэтыя пільгрымкі, трэба паехаць туды і дамовіцца, і ўсё. Але вось калі прыязджаеш вось потым дадому, вось такі, цяжка гэта апісаць, вось такое пачуццё такой лёгкасці, такой вось прыгажосці, такога супакою. Бо Марыя сапраўды яна вось нясе гэты супакой у нашай сэрцы, і заахвочваю таксама, каб вось прыйсці да Марыі, бо яна напоўніць нас вось гэтым Божым супакоем, які дае Езус Хрыстус.
Айцец сказаў, што распісаны да красавіка, таму ведаеце, ўжо можаце пачаць там сваіх пробашаў заахвочваць, што таксама хочаце такую незвычайную госцю ў сваю парафію. Я думаю, што ніхто не адмовіцца. Таксама пробашчу хачу заахвоціць, хто бы яшчэ хацеў, можна патэлефанаваць і будзем надалей распісваць вось гэтую пільгрымку, бо сапраўды вось калі мы даверымся Маці Божай, а вось мы бачым, што наш беларускі народ сапраўды вось давярае Марыі і сапраўды прымае яе як сваю найлепшую матулю, вось гэтую нябесную матулю, якая дапамагае нашаму народу. Дзякуй шчыра за размову і за настолькі цікавых фактаў з гэтай пілігрымкі. Дзякуем за вашу працу, асабіста вельмі дзякуем ксёндзу Уладзіславу за такое адкрытасць на натхненне Духа Святога, якая вось дзякуючы чаму мы можам мець такую магчымасць. І няхай добры Бог дае сілы такім неверагодна прыгожым служэнні. Дзякую шчыра. Всіх таксама віншую з гэтым новым годам, які ўжо неўзабаве распачнем. І няхай вось Марыя прынясе у кожнае сэрца, у кожную сям'ю вось гэты супакой, які дае Езус Христос. Дзякуй. З Богам. З Богам. Гості ў студыі. Тыя, хто ішлі і не